Прывітанне, шаноўнае спадарства! З вами Мікіта Воніч і канал Каля культуры. Ой-ой-ой, а што ж гэта атрымалася? Што ж гэта дзеецца? Хто ж гэта ў нас пачаў размаўляць на матчынай мове? І чаму? Так, сапраўды, сёння ў нашага адукацыйна-асветніцка-забаўляльнага праекта першы беларускамоўны выпуск. Па-першае, таму што менавіта гэта было самае рэгулярнае пытанне ў каментах. Кшталту, калі ўжо будзе выпуск па-беларуску, мабыць, будзе? Як наконт выпуску? Часікі-то цікаюць, выпуск па-беларуску давай. А па-другое, у маім чарговым кроку да білінгвізму вінаваты барадаты мастацтвазнаўца з прозвішчам Моніч, які дагэтуль працуе ў Нацыянальным мастацкім музеі. Але аба ўсім па парадку. Час пачынаць размаўляць аб мастацтве без пагарды ды прыдыхання. Пагналі! Уся справа ў тым, што ў 2021 годзе адзначаецца 100 год з дня заснавання Віленскага беларускага музею імя Івана Луцкевіча. Хто ж гэта такі? Іван Луцкевіч – гэта выбітны дзеяч беларускай культуры ды сацыяльна-палітычнай актыўнасці, які ў першай палове 20-го стагоддзя сярод іншага перадаў сваю калекцыю беларускіх старажытнасцяў беларускаму навуковаму таварыству, што месцілася ў Вільні. Тым самым ён паклаў пачатак існаванню выдатнага музея, у якім захоўваліся зборы і жывапісу, і скульптуры, і археалагічных знаходак, нумізматыкі, графістыкі, зброі, адзення і чаго толькі не. Вялікай бібліятэкі таксама. Зрога ўсяго многа. Да стагоддзя з'яўлення Віленскага музею ў Менску ў Нацыянальным мастацкім працуе цікавая выстава. Экспазіцыя яе складаецца в асноўным з фондаў Нацыянальнага мастацкага ды Нацыянальнага гістарычнага музею. А куратарам яе з'яўляецца вядучы навуковы супрацоўнік аддзела старажытна-беларускага мастацтва Дмітрый Зміцер Моніч. Мой былы калега і аднафамілец. Выстава працуе да 12 снежня і яе варта наведаць. Я гэта зрабіў, і мне так спадабалася, што зразумеў падчас наведвання. Абавязкова трэ распавесці пра гэтую выставу вам, шаноўнае спадарства. Бо складана ўявіць сабе штосьці больш блізкае да місіі каналу Каля культуры, чым выстава пра спадчыну і драму першага беларускага нацыянальнага музею, што існаваў у Вільні ў міжваенны час, поўны складанасцяў і выпрабаванняў. Але таксама па выніках візіту ў мяне з'явіліся пытанні. Я іх задаў куратару Дзіме Монічу, ён на іх адказаў, і з гэтага і атрымаўся той выпуск, што вы зараз глядзіце. А з той нагоды, што Дзіма беларускамоўны, то і выпуск я вырашыў рабіць на нашай матчынай, мілагучнай, сакавітай беларускай мовачцы. Каб пачаць, мне падаецца важным зразумець, якую ж ролю граў Віленскі беларускі музей для тагачаснай культуры Беларусі. І адказ тут даволі просты, гэта быў першы нацыянальны музей. Усе зборы, што існавалі да гэтага, напрыклад, высілкі тых братоў Тышкевічаў, родапачынальнікаў айчыннай археалогіі, дык вось іх музей імі самімі не асэнсоўваўся і не намінаваўся менавіта як крок да развіцця нацыянальнай беларускай культуры. Луцкевіч жа называў сабе беларусам, свой збор таксама ствараў для беларусаў і галоўнай задачай называў менавіта развіццё, прасоўванне і дэманстрацыю нацыянальнай нашай культуры. Напрыклад, ён быў таленавітым антыкварам, і часам да яго траплялі цікавыя, рэдкія, дарагія рэчы, якія адносіліся да культур іншых народаў. Вось іх ён мог спакойна абмяняць ці прадаць, каб на грошы, што ён выдаткае з гэтай аперацыі, набыць штосьці яшчэ ўжо нацыянальнае. І ў свой час ніколі ці амаль ніколі помнікі, якія датычыліся нацыянальнай традыцыі, ўжо не маглі сысці з-за збора Івана Луцкевіча і заставаліся там назаўсёды. У савецкай частцы Беларусі ў 1923 годзе быў
створаны беларускі дзяржаўны музей. А для ўсёй заходняй часткі нашай краіны менавіта музей Вуцкевіча стаў галоўным і ці то не адзіным цэнтрам культурнага жыцця. За кароткі перыяд свайго існавання з 1921 па 1945 год музей не толькі гуртаваў вакол сябе амаль усіх галоўных дзеячаў беларускай культуры, але і пераўтварыўся ў пляцоўку, дзе адбываліся розныя імпрэзы, праводзіліся лекцыі, адукацыйныя праграмы і шмат чаго яшчэ. Пры гэтым архіўныя фотаздымкі з інтэр'ерамі тагачаснага музею дэманструюць нам даволі хаатычна арганізаваную і перанасычаную экспазіцыю. Чаму так? Гэта таму, што для музеяў пачатку 20-го стагоддзя ўвогуле такі тып экспанавання, які называўся адкрытае захаванне, быў характэрны. Самае цікавае, што вось гэты эфект перанасычанай экспазіцыі нават намагаліся рэканструіраваць падчас стварэння ўжо сучаснай экспазіцыі. Калі вы паглядзіце першыя вітрыны на выставе, то можаце убачыць, што яны натуральна набіты экспанатамі. Усё гэта дзеля таго, каб у наведвальнікаў склалася ўражанне, якім быў музей 100 год таму у параўнанні з тым, як прынята рабіць экспазіцыі ўжо сёння. Вялікая колькасць помнікаў на фотаздымках звязана яшчэ і з тым, што, натуральна, прастора ў музея была даволі абмежаваная. Толькі некалькі пакояў у мурах былога віленскага базіліянскага кляштара. Але не трэба думаць, што ў першапачатковай экспазіцыі ўсё было звалена бессістэмна. Была пэўная добра распрацаваная структура, вёўся улік калекцыі. Уся калекцыя падзялялася на некалькі груп, куды ўключаліся самыя розныя тыпы помнікаў, тыпы твораў, прадметаў. Падзел ішоў на археалогію, этнаграфію, светскі жывапіс, сакральнае мастацтва, бібліятэка са старадрукамі ды рукапісамі, дэкаратыўна-прыкладное мастацтва, адзенне і шмат чаго яшчэ. Аднім з экспанатаў выставы, на якой мы з вамі віртуальна знаходзімся, з'яўляецца уліковая інвентарная кніга, куды запісваліся дадзеныя пра той ці іншы прадмет. Таму на сёння мы ўпэўнены, што Іван Вуцкевіч ды яго паслядоўнікі, якія працавалі ў музеі, добра разумелі структуру, склад і каштоўнасць калекцыі, якую яны захоўвалі і якую яны працягвалі рупліва збіраць. Павярхоўны агляд выставы стварае ўяўленне, што на ёй пануюць два прозвішчы – Драздовіч ды Сергіевіч. Чаму? На маё пытанне, ці так гэта сапраўды, ці мне проста падалося, Дзіма засмяяўся і адказаў, што менавіта падчас стварэння выставы яго галоўны страх быў тым, каб яна, выстава, не пераўтварылася ў аўтарскую выставу Язэпа Драздовіча. Усё таму, што Драздовіч сапраўды адыграў вялікую ролю ў стварэнні музея, бо амаль усё, што ствараў ці знаходзіў, ці чым займаўся, ён нёс туды. Жывапіс, графіка, археалагічныя здабыткі, ягоныя касмавізіі, ягоныя дзённікі. Усё гэта захоўвалася ў музеі і, пэўна, менавіта таму і дайшло да нашых часоў. Таму мы і маем такую вялікую колькасць твораў Драздовіча. У ўспамінах мастака нават засталіся пэўныя крыўды на музей, што быццам бы ён недастаткова плоціць яму за тое, што ён прыносіць, ці не жадае ўсё закупаць, а шмат чаго проста прымае ўдар. І Драздовіч лічыў, што гэта робяць музейшчыкі толькі для таго, каб ён ад іх адчапіўся. Пры гэтым Язэп Драздовіч нават афіцыйна супрацоўнічаў з беларускім навуковым таварыствам. Яно яму дало заданне, каб ён падчас вандровак сваіх рабіў замалёўкі этнаграфічных якіх-то своеасаблівасцяў, хат, цэркваў і гэтак далей. Таксама ён перадаваў у музей археалагічныя здабыткі, напрыклад, тое, што было знойдзена падчас раскопак на Наваградскім замчышчы. Адным з самых цікавых, на мой погляд, экспанатаў выставы можна назваць вось такую скрынку з гэтымі археалагічнымі здабыткамі з замчышча, якую стварыў і аздобіў сам Драздовіч. Такім чынам, ён быў значным пастаўшчыком у музейны збор, але той жа Сергіевіч, напрыклад, яму не саступаў. І нават пэўны час знаходзіўся на пасадзе, працаваў у музеі.
Праз яго высілкі ў музей трапіла вялікая колькасць сакральнага мастацтва. Гэта і абразы, гэта і сакральная скульптура, і разьба. А яшчэ пэўны час абодва мастакі, Сергеевіч і Драздовіч, наўпрост працавалі з музеем як мастакі-афарміцелі. Таму немагчыма развесці гісторыю музея і гэтыя два прозвішча. І калі я ўжо пачаў распавядаць пра канкрэтныя экспанаты, то трэба скласці пэўны топ, хіт-парад таго, што, на мой погляд, самае цікавае на выставе, дзеля чаго варта туды ісці. Ну і, канешне, што аб гэтым лічыць куратар, чалавек, які разумее, што перад нашымі вачыма на выставе лепш, чым хто-небудзь яшчэ. Такім чынам, на выставу трэба трапіць, каб пабачыць. Першае. Графічныя творы Язэпа Драздовіча. Тыя самыя, што мы шмат разоў бачылі ў сеціве, але ніколі на свае ўласныя вочы. Як мінімум, ягоныя касмічныя творы, звязаныя вось з тым, што ён разумеў як даследаванне. Гэта мы зараз уяўляем ягоныя касмавізіі як пэўныя фантазіі летуценніка, а ён па-сур'ёзку пісаў навуковыя працы, намагаўся дасылаць іх у Акадэмію навук і разлічваў на тое, што яны будуць успрыняты сур'ёзна. І тут асабіста для мяне ўстае вялікае пытанне, дзе мяжа паміж мастацкім, літаратурным, выяўленчым выказваннем талантлівага крэатара і нататкамі псіхічна творага чалавека. Ды ўвогуле, ці трэба праводзіць гэтую граніцу, ці магчыма гэта зрабіць? Добрая нагода, каб паразважаць на гэты конт. У апісанні пакіну спасылку на цікавы матэрыял наконт вар'яцтва, феномену вар'яцтва з пункту гледжання філасофіі. Па-другое, на выставе трэба звярнуць увагу на архітэктурныя праекты Лявона Вітан-Дубейкаўскага, як самага знакавага архітэктара ў заходняй Беларусі ў міжваенны час, чалавека, што распрацаваў нацыянальную версію архітэктурнага стыля для гэтай эпохі. Па-трэцяе, адзін з самых прыгожых помнікаў на гэтай выставе з нашага агульнага ўжо пункту гледжання – гэта галаснік Калужскай царквы. Вось такі прыгожы выдатных формаў збан керамічны, які выконваў функцыю акустычнага рэзанатара і паляпшаў увогуле акустыку ў адной з самых старажытных захаваўшыхся цэркваў нашай краіны. Таксама нельга абмінуць сваю увагай маленькага Хрыстосіка, што сядзіць у шкляной вітрыне і настолькі фактурны, такі прыгожы і экспрэсіўны, што хутчэй нагадвае не старажытнае мастацтва, а мадэрнізм 20-го стагоддзя. Ну і пярсцёнкі. Пярсцёнкі, якія закупаліся падчас працы музею, натуральна, як пярсцёнкі 10-13 стагоддзя, праз адзін яны былі, пазначаны ў дакументах. Пярсцёнак князя Вітаўта, пярсцёнак князя Барыса і гэтак далей. Сёння даследчыкі, канешне, з вялікім скепсісам ставяцца да гэтай атрыбуцыі, абвяргаюць яе, але самі гэтыя пярсцёнкі – гэта выдатная дэманстрацыя нацыянальнага міфа, стварэнне таго сімвалічнага падмурку, на якім плануецца выбудоўванне будучай дзяржавы. Калі ж вы хочаце лепш уявіць, у якіх гістарычных умовах ствараўся музей, якія людзі яго падтрымлівалі і развівалі, варта пачытаць успаміны Юліанны Вітан-Дубейкаўскай у дзявоцтве Менке, якая была нявестай Івана Вуцкевіча, і такім чынам яна назірала за тым, як ён жыў, як ствараў свой збор, як засноўваў гімназію ў Вільні. Кніжка ёсць у сеціве, у свабодным доступе, таму ў апісанні пакіну спасылку на яе. Увогуле, асноўная ідэя існуючай выставы вельмі падобная да той, якую прасоўваў сам Іван Вуцкевіч 100 год таму. Ён паслядоўна намагаўся паказаць беларусам, якую мы маем і мелі культуру ды спадчыну. Што гісторыя і культура Вялікага княства Літоўскага агульна належыць літоўцам, але і беларусам таксама. І, мабыць, калі б ён не рабіў гэтага 100 год таму, то сёння мы б ужо не маглі казаць пра нашыя прэтэнзіі на гэтую спадчыну. А ўлічваючы тое, што ён займаўся не толькі
культурай, але яшчэ і палітычнай актыўнасцю, то ці не было б увогуле нашай краіны, калі б не вось все гэтыя людзі, якія тады займаліся гэтай справай? Ці стварылі б бальшавікі ў выніку БССР як больш-менш самастойную адзінку, а не, натуральна, шэраг губерніяў у складзе РСФСР? Вялікае пытанне. І вось Дзіма Моніч, як куратар выставы, намагаўся працягнуць, падтрымаць гэты пасыл. Ён так моцна, так пранікнёна гэта сфармуляваў, што мне хочацца падзяліцца нават не зместам ягонай думкі, але сапраўдным жывым голасам аўтара. Гэта выстава, яна як паказвае, што тое, што мы сёння маем, мы маем дзякуючы тым, хто быў да нас. І наша справа працягваць гэта надалей. Бо Луцкевіч, фактычна ўсё, што ён рабіў, і гэты музей, все не пры яго жыцці адбылося. То бок ён запачаткаваў, а сам гэтага не бачыў. Так паказаць, што як важна рабіць, нават калі мы не бачым вынікаў, што вынікі могуць быць і праз 100 год пасля нас. Ну вось яно як, шаноўнае спадарства. Абавязкова схадзіце на выставу ў нацыянальным мастацкім. А яшчэ, калі ласка, пастаўце лайкос, звякніце ў бубенчык, пакіньце свой каментар, лагодны ці крытычны. Любы, але кажуць, ну, каб ім было 7 словаў. А яшчэ лепш, каб было больш. Ну а мне час развітвацца. З вами быў Мікіта Моніч. Пабачымся каля культуры.